У Швейцарыі завершылася судовае паседжанне ў справе былога байца меркаванага эскадрону смерці Юрыем Гараўскім. Падсудны выступіў там з апошнім словам, вырак жа будзе абвешчаны ў наступным тыдні. Падчас судовых слуханняў экс-сілавік прызнаўся, што мае дачыненне да выкрадання і забойства ў канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя апазіцыйных палітыкаў Юрыя Захаранкі і Віктара Ганчара, а таксама бізнэсоўца Анатоля Красоўскага. Гараўскі заявіў, што здолеў захаваць у Беларусі дакументы, якія пацвярджаюць дачыненне Лукашэнкі і ягоных хаўруснікаў Паўлічэнкі, Сівакова ды Шэймана да злачынстваў супраць Беларусі. Вывесці з краіны тыя паперы ў яго не атрымалася. А апошняе слова падсудны адрасаваў швейцарскаму суду. Паважаны суд, вы зараз будзеце прымаць вырак. Калі вы вынесеце суровы вырак, то больш ніхто ў свеце не будзе паведамляць пра злачынства ўлады. Я прашу прабачэння ў блізкіх і сваякоў загінулых. Разлічваю на справядлівае пакаранне швейцарскага суда. Суддзя выкрыў неадпаведнасці ў паказаннях Юрыя Гараўскага. Адвакатка абвінавачанага настойвае на невінаватасці Гараўскага. Маўляў, ён быў усяго толькі жаўнерам, які выконваў загад. Прадстаўнік пацярпелых Алены Захаранкі і Валерыі Красоўскай Северин Вальц падкрэсліў, што тэрмін пазоўнай даўніны ў гэтай справе не выйшаў. А пракурор настойвае на абвінаваўчым выроку для экс-байца СОБРу і падкрэслівае, што падсудны дзейнічаў на замову дзяржавы Рэспублікі Беларусь. Пракурорскі запыт застаўся нязменным. 3 гады пазбаўлення волі, 2 з якіх умоўныя з выпрабавальным тэрмінам на 4 гады. Марина Янович, Белсат. На працэсе прысутнічала Алена Захаранка, дачка зніклага экс-міністра ўнутраных справаў Беларусі, генерала Юрыя Захаранкі. Да эфіру я меў з ёй тэлефонную гутарку, прапаную яе вашай увазе. Гаспадарня Алена, вітаю вас. Гэта Вітаўт Сіўчык з тэлеканалу Белсат. Хацеў вас запытаць наконт гэтага судовага працэсу над Юрыем Гараўскім. Ці задаволеныя вы запытам прокурора на 3 гады зняволення для яго? Мы и до этого знали меру пресечения, которые возможно дать в этой стране. Конечно, нет. Он является соучастником убийства моего отца, и по закону он должен быть по минимум 20-летний срок находиться в тюрьме. Да, но это все возможное, что мы сделали в этой стране, и я надеюсь только на положительный результат судебного процесса. Мы получим эту информацию на следующей неделе, и, возможно, мне позвонит адвокат, или я прочитаю в прессе. Юрый Гараўскі таксама на судзе папрасіў прабачэння у родных і блізкіх выкрадзеных і забітых палітыкаў, у тым ліку і ў вашай сям'і. Ці вы прымаеце гэтае выбачэнне, ці прымаеце ягоныя словы? У меня разрушена вся жизнь, у меня хроническая боль. Нельзя соизмерить чувствами и высказать чувствами, что перенесла моя семья и переносит до сих пор. Поэтому я не могу ответить на этот вопрос. Это абсолютно не имеет значения, сказал ли он эти слова, хотя на его месте, наверное, надо было подойти к пострадавшим. Он этого не сделал, хотя находился совсем рядом, даже и в коридоре. Спадарня Алена, ці вы спадзяецеся на тое, што некалі не толькі Юрый Гараўскі, але і іншыя падазраваныя, якіх грамадскасць абвінавачвае таксама ў датычнасці да выкрадання і забойства вашага бацькі, яны таксама апынуцца на лаве падсудных у нейкі дзень? Это необратимый процесс, я считаю. Это первое уголовное дело, которое прошло в независимом суде. И я надеюсь, что в Беларуси когда-то наступит демократическое государство, где будут на скамье подсудимых сидеть все соучастники преступления, а самое главное – заказчик. З намі на сувязі палітык Анатоль Лябецька, былы дэпутат Верховнага Савету, а таксама былы старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі, да якой у тым ліку належалі і Віктар Ганчар, і генерал Юрый Захаранка. Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітанне. Скажыце, калі ласка, ці вы раздзяляеце вось такую упэўненасць спадарні Алены Захаранка у тым, што некалі на лаве падсудных з'явяцца і іншыя абвінавачаныя,
іншыя падазраваныя ў забойстве і выкраданні беларускіх апазіцыйных палітыкаў, у тым ліку і замоўнік гэтай справы. Так, безумоўна. Я асабіста чакаў гэтага дня доўга, 24 гады. І тое, што адбываецца, шкада, што не ў Беларусі, не ў Менску, а ў Швейцарыі, гэта незвычайны судовы працэс. Гэта гістарычны судовы працэс. І з яго можна рабіць шэраг высноў. Адна з іх – гэта тое, што сказала дачка Захаранкі, што абавязкова прыйдзе той час, калі на лаве падсудных будзе не толькі Гараўскі, але ўсе тыя, хто удзельнічаў у выкраданні і забойстве і Ганчара, і Захаранкі, і Красоўскага, будуць на гэтай лаве і тыя, хто з'яўляўся арганізатарам гэтых забойстваў, і, натуральна, тыя, хто замаўляў. Гэта абавязкова будзе. Яшчэ адна з высноў, што ўсё ж такі пакаранне прыходзіць. Хай праз 24 гады, хай праз больш працяглы тэрмін, але яно прыходзіць. І гэта вельмі моцнае пасланне для вот гэтых істотаў двуногіх, якія згубілі чалавечнасць, якія лічаць, што ў іх ёсць карт-бланш і уседазволенасць. Вот гэта і моцнае пасланне. І я лічу, што гэта пасланне не толькі родным і блізкім Гараўскага і іншых, але гэта пасланне і родным і блізкім. Вот у гэтым якраз яго важнасць. Хай гэта будзе не юрыдычнае, не прававое там пакаранне, але маральнае, яно прыйдзе. І прыйдзе той час, калі на прыналежнасць да таго, што родны і блізкі твой з эскадрона смерці альбо заказчык гэтых забойстваў, гэта заставіць людзей не рабіць не так, як рабіў Гараўскі, там, паварочыўся спіной да родных і блізкіх, а заставіць іх станавіцца на калені і публічна прасіць прабачэння. Вот калі гэта адбудзецца, то можна сказаць, што ў Беларусі прайшоў нейкі працэс ачышчэння. Гэта вельмі важна. Я думаю, што сёння тая ж Яна Рыгоровна Захаранка, тая ж Валентина Адамовна Ганчар, якія, можа, з нябёсаў глядзяць на гэтую сітуацыю. Я думаю, што вот сёння ім стала, магчыма, крышку лягчэй, бо яны да апошняга звярталіся да сілавых структураў, яны прасілі дапамагчы зведаць, што стала з імі сынамі. А адказ цішыня. І гэты вот працэс, это яшчэ адно сведчанне дэпрафесіяналізацыі так званых сілавых структураў. Таму што тое, што не робяць яны, робяць зараз праваахоўныя органы Швейцарыі. І гэта якраз паказвае, на якім узроўні у нас праваахоўная сістэма. Вот гэта якраз сведчанне іх дэпрафесіяналізацыі, таму што мусілі б зрабіць і той же самы следчы камітэт, які зараз кляпае тысячамі справы супраць беларусаў, але пальцам нават не пашавяліў для таго, каб прапанаваць швейцарцам далучыцца да расследавання гэтай справы. Бо ніхто ж не закрываў канчаткова справу Ганчара, Красоўскага і справу Захаранкі ў Беларусі. Яны гэта не зрабілі. Таму гэта, насамрэч, для мяне вельмі важная дата, вельмі важны працэс, з якога можна рабіць высновы з такой практычнай скіраванасці. Спадар Анатолій, дзякую вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў палітык, былы старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі Анатолій Лябецька.